Ческая телевизия представляє серіал «Пацуки». Крот Гануш. Далёка на Моравії, пасярод Валаскага королевства, на невялікім сметніку каля Візавіц жылі два пацукі. Годан і я, Губерт. А з нами гіпсавы карузлік Людвік і Эдік, паддоследны пацук з Прагі. Жылі мы ў ваўтульных шуфлядах старой швейнай машынкі з відам на пыласос. Раніца была звычайнай, толькі ўсталі мы сёння пазнавата. Як выспаўся, Годан? Добра, толькі будзільнік штосьці не звоніць. Будзільнік не звоніць, і хроніка ўся прамачылася. Спокойно, зараз разберемся. Эдік, ты зорка. А что будет с будильником? Это праца для адмыслоўца. Подайте мне шрубовик и молоток. Эдік, это наш один и будильник, осторожней. Осторожней, это ж память. Не бойтесь, я уже бачу, что это для меня дробязь. Але ж у нас проблема. Эдік, ты ж его зусім доломал, только зерни. Ну, доломал. Ай-ой, у вас тут что, землетрус? Який трус? Гэта ж Гануш. Что? Гэтую гурбу звать Гануш? Не гурбу, а крота. Крот робить горки. А вот для моих подликов он может их зробить безлич. Ну, ясно. А ничего лепшего он робить не умея. Дарэчы, Гануш яшчэ и гадзінники рамантуе. Вось бачыш, рамантуе гадзінники. Осторожно, трэба глядзець тэрыторыю. Збіраюся копать. Что ты робишь, Гануш? Ты ж мусишь копать на палетку. Я згубіў акуляры і мушу іх знайсці. Асцярожна рыю! А вы не маглі б, майстра, лепей будзільнік адрамантаваць? Добра, паспрабую! Але не ведаю, ці здолею без акуляраў. Дайце мне шрубавік, дрот і брусок зараз жа. Готова, сябры. Яшчэ не готова, Гануш. Я ж кажу, што кепска бачу. Ну як? Ужо бліжэй, майстра. Паспрабуйце яшчэ раз. У апошні раз.
Не, это не наш будильник. Я скажу, что без окуляра у не бачу. Осторожно, рыю далей. Ён нам увесь сметник перакопае, Губерт, что рабіць? Калі яму патрэбныя акуляры, хай Эдік свае пазычыць. Ні ў якім разе, што заўгодна, толькі не акуляры, ні завошта. Трэба не экспыніць Гануша. Скажы, Людвічак. Мы вам дапаможам шукаць акуляры, пакуль выпіце гарбаты. Сливовая, с кубиком цукру, коли ласка. Гарбата, чаму не? Яна вачам спрыяе. Смачна піць. Ну что, знайшли окуляры? Не, Гануш. Хоть з лупой шукай, марно. Переконайтесь сами, выник нулявы. Покажите. Ура! Водя романтуется. Вы не могли бы мне лупу подаровать? Ну, я думаю, что за будильник это довольно добрый кошт. Як лічите? Дякуй, сябры, вось адрамантаваны будильник. Тикай і звоніць, як нованароджаны. Гэта Кэдзікава лабараторная лупа дапамагла не толькі крату Ганушу, але і нам усім адрамантаваць будзельнік. Дабранач! Мы пацукі і зусім не хамякі, у нас і выгляд не абыякі, апроч хвастоў бусоў і кіпцяў ёсць, а шчацініна я поўсць. Прыкрыем вочы параю вушэй, адно сляпы нас прыме за мышэй. Мы пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.